Здароў, сябры. Я лічу, што кожны экстрэміст, кожны прыхільнік пераменаў у Беларусі мусіць мець добрую спартовую форму. Яна неабходная для змагання. Менавіта таму я з падлеткавага ўзросту займаюся спортам самымі рознымі відамі. І таксама я шмат трэніруюся дома. І сёння я вам пакажу адну са сваіх праграм трэніровачных, проста ў якасці ўзору. Гэта не ўся моя трэніровка, толькі кавалачак, якая называецца тэст Купера. Гэта тэст для амерыканскіх пехацінцаў на вынослівасць. Глядзіце, як гэта выглядае. Гэта быў адзін круг. І вось так 4 разы. Вось так, сябры. Гэта адна з разнавіднасцяў домашніх трэнак, якімі я займаюся. Пасля трэніроўкі я звычайна раблю абавязкова расцяжку. Кожны месяц я мяняю сваю праграму, каб мышцы не заставіліся. Калі вам цікавая такая тэматыка, то пішыце, калі ласка, ў каментарах, і будзе яшчэ больш спартовых відэа. Усім анархія.